У кожным куточку Беларусі можна знайсці нячысцікаў. Сёння мы з вами пагутарым пра балоты, балотных нячысцікаў і іх разнавіднасці. Ці вы ведалі, што ў беларускай міфалогіі гэтых нячысцікаў было цэлых 4 разнавіднасці? Балоты – асаблівы здабытак Беларусі і ўсёй Еўропы. Яны маюць міжнародны статус аховы. Што такое балота? Балота – гэта такое топкае месца са стаялай вадой. Балоты ўзнікаюць двума асноўнымі шляхамі – за забалочванне глебы ці за зарастання вадаёмаў. Унутры балоціна вельмі вязкая, цягучая. Калі ў такое раптам праваліцца, выбрацца самому будзе вельмі складана. Але балоты граюць важную ролю ў агульнай экасістэме. Унікальныя самыя буйныя балоты Беларусі ўнесены ў сусветны спіс водна-балотных угоддзяў міжнароднага значэння. Напэўна, вы нават чулі пра іх, а можа быць, калісьці бывалі. Гэта альманскія балоты, асвейскі, ельня, котра, бярэзінскі, біасферны запаведнік, стары жадан, нацыянальны парк прыпяцкі і вельмі шмат іншых. Насамрэч, Беларусь багатая сваімі цудоўнымі мясцінамі. Сёння ў Беларусі па балотах устрайваюць нават цэлыя экскурсіі. У беларускай міфалогіі балоты лічыліся прытулкам нячыстай сілы. Пры замовах на балоты маглі адсылаць хваробы. На балотах маглі вадзіцца нават чэрці. Балоты лічыліся вельмі небяспечным месцам. Але самымі галоўнымі былі балотныя пачвары. Іх можна было сустрэць цэлых 4 разнавіднасці. Балотнік, багнік, аржавеннік, лазавік. Разгледзім, канешне, усіх паступова. І першым у нас будзе балотнік. Гэта самы пачварны з нячысцікаў, якія жывуць у балоце. Ён уяўляўся страшэнным талстуном, брудным, у гразюке, да якой наліпла рознае багавінне, нейкія мохавыя валокны, смаўжы, жукі і іншыя балотныя насякомышы. Пануры, няўклюдны, нерухомы, балотнік не быў здольны на пяшчоты і ласкі. Жыве поруч са сваімі братамі, багнікам, аржавеннікам і лознікам ці лазавіком. Дапамагаюць адзін аднаму пераследаваць чалавека ці жывёлу. Раніцаю і ўвечары балотнік можа крычаць на розныя галасы. То як птушка раве, то як качка крачыць, то булькоча, нібы цецярук, заманьваючы да сябе. Прыгожымі вобразамі і гукамі балотнік заманьвае ахвяру да сябе. А калі тая, спужаўшыся, зачапіўшыся за карэнне ці лазу, пачынае тануць, нячысцік моцна хапае яе за нагу і пачынае цягнуць уніз, да сябе на дно. Сярод раслінаў, кветак і грыбоў балотнік патаемна вырошчвае багун. То страшная расліна, якая задурманьвае галаву чалавеку. Чалавек можа знепрытомніць і проста не памятаць сябе. Багніка вельмі злуюць людзі, якія ходзяць па балотах на балотных лыжах. Балота трасецца, але чалавек рухаецца і не тоне. Усе балотныя нячысцікі не баяцца перуновых стрэлаў, бо яны вязнуць у балоціне і губляюць сваю моц. Найвялікшая небяспека – гэта асушэнне балота. Калі з балота сыходзіць вада, пачвара гіне і змешваецца са сваім жытлом, зліваецца з зямлёю і служыць узгнаеннем. Таксама балотнік баіцца маразоў. З яго жытла час ад часу падымаецца цёплае дыханне, якое ўтварае балотную палонку. Таму калі вы, будучы на балоце, бачыце нейкі такі туманчык, ведайце, што гэта балотнік дыхае. Наступным нячысцікам, якога мы разгледзім, з'яўляецца багнік. Багнік у беларускай міфалогіі – гэта, канешне, адзін з 4 відаў балотных нячысцікаў. Гэта самы брудны персанаж, якога амаль ніхто ніколі не бачыў. Таму незразумела, як насамрэч ён выглядае, калі яго адмыць ад бруда. У некаторых успамінах багніка малююць як таўстуна, без вачэй, бруднага і сляпога. Жыве ў тарфяным балоце, то бок багня. Яно ніколі не пакрываецца расліннасцю і выглядае як бруднае чорнае возера ці лужына. Сваім цёплым пыхканнем багнік таксама сагравае багну і не дае ёй замерзнуць. Калі бачыш дробненькія агеньчыкі на паверхні балота і дробныя бурбалкі, што ўздымаюцца з глыбіні, ведай, гэта сядзіць багнік. Калі ў балота трапіць, напрыклад, чалавек ці жывёла, багнік не пакідае свой мяккі ложак. Ён упэўнены, што здабыча нікуды не дзенецца і абавязкова апусціцца на дно да яго.
Улюбёная зёлка багніка гэта таксама багун. П'янкі пах гэтай расліны можа задурманіць галаву чалавеку. Багнік не баіцца перуновых стрэлаў. Стрэлы проста страчваюць сваю магутнасць, як толькі сутыкаюцца з багнай. Як вы бачыце, у балотніка і багніка вельмі шмат нечага агульнага. Багнік таксама баіцца асушэння, як і балотнік, калі вычэрпваюць гразь, напаліваць і ўгнаенне. У сухое лета багніку таксама не соладка, ён мучыцца ад засухі ў чаканні дажджу ці ручаенаў. Бо багна дзе-нідзе нават можа гарэць, а згарэць багніку, канешне, не хочацца. Трэці брат балотніка і багніка гэта аржавеннік ці аржавень. Гэта нячысцік, які жыве ў аржавенях, багністых мясцінах, нібыта пакрытых іржою. Нават узімку можна пабачыць бура-жоўтыя кубкі з-пад снегу і лёду. Аржавеніка уяўлялі брудна-рудым, з вельмі тоўстым жыватом, але вельмі танюсенькімі ножкамі, як сцябліна хвашча. Увесь быў пакрыты іржавымі прыліпамі. Увесь час адрыгвае і вызывае гэтым агіду ва ўсіх нячысцікаў і жывых істотаў. Напэўна, яшчэ гэта не вельмі смачна пахне. Аржавенік самы спакайнейшы за сваіх братоў, багніка і балотніка. Можа, таму, што лета не высушвае аржавені, таму нячысцік, лежачы на дне, проста абрастае ліпучымі слаямі і падтрымлівае каламуць у аржавені. Здабыча ў аржавеніка вельмі рэдкая. Гэта можа быць жывёла, якая раптоўна забягае ў балота, ратуючыся ад драпежнікаў, ці чалавек, які ў нецвярозым стане проста прыйшоў у такую мясціну і сам не ведае, як туды дайшоў. І апошнім з нячысцікаў, якія жывуць на балотах, гэта лазавік ці лознік, дух, які жыве ў лазе. Лаза – гэта від расліннасці, такая своеасаблівая мяжа з раслінаў паміж полем і лесам, возерам, вёскай ці балотам. То бок лазавік – гэта такі дух, які дзесьці на памежжы паміж балотам і паміж людзьмі. Лазавік уяўляўся маленькім старэнькім карлікам, у якога было толькі адно вока, велічынёю не больш з паўзногаць. Аднак з вельмі даўгой барадою і з доўгаю ў 7 сажаняў пугаю ў руцэ. То бок, калі вы пабачыце вось такога маленькага чалавечка, магчыма, гэта лазавік. У лазавіка быў свой маленькі домік, які з усіх бакоў атулялі балоты. У домікі не было ні вокнаў, ні дзвярэй, толькі маленечкая адтуліна, у якую мог пралезці сам гаспадар. Для людзей гэты дом быў недасяжны, ніводны чалавек не мог яго нават знайсці. Як толькі да яго набліжаешся, дом нібыта аддаляецца. Калі лазавік расхаджвае па балотах, яго можна пазнаць па воку. Яно блішчыць, як агеньчык. У адрозненні ад балотніка, багніка, аржавеніка, лазавік быў вельмі гуллівым духам. Ён не даводзіць чалавека да гібелі, але прымушае паблукаць у балоце. Веды пра нячысцікаў узятыя з рознай даследніцкай літаратуры. Калі вы таксама хочаце пачытаць нешта такое цікавенькае, я раю вам энцыклапедычны слоўнік «Беларуская міфалогія» пад рэдакцыяй даследавальнікаў Санько, Валодзінай і Васілевіч, але звяртайце ўвагу на год, гэта 2004 год публікацыі. І, канешне, раю вам нашу будучую кнігу пра прыгоды ваўчка ў міфічным свеце, бо у нашай кнізе таксама мы будзем распавядаць пра нячысцікаў, за якімі сустракаецца ваўчок. Сябры, мы ладзім праект пра прыгоды ваўчка ў міфічным свеце на асабістым энтузіязме. Нам вельмі патрэбная ваша падтрымка у выглядзе падпісак, падабаек, каментароў. І чым больш вашай актыўнасці, тым лепш мы разумеем, што гэты праект насамрэч цікавы і важны вам. З вашай дапамогай гэты праект могуць убачыць яшчэ больш розных людзей, якім ён так патрэбны ў гэтыя цікавыя часы. Падпісвайцеся і распавядайце пра наш праект сябрам і знаёмым. Убачымся ў наступным відэа. Пакуль!